Наколькі папулярна сярод амерыканцаў тое, што робіць Дональд Трамп, і наколькі грамадзяне ЗША падтрымліваюць ягоныя рашэнні, якія ў іншых краінах выклікаюць неразуменне і нават пратэст. Мы прааналізавалі дзясятак даследаванняў грамадскай думкі ў Злучаных Штатах за апошнія 3 месяцы і хочам падзяліцца высновамі. Шмат хто з вас бачыў рэзанансную перапалку ў Белым доме паміж Уладзімірам Зеленскім і Дональдам Трампам. You don't have the cards. You're buried there. People are dying. You're running low on soldiers. Listen. Пасля інцыдэнту заходнія лідары масава выказаліся ў падтрымку украінскага прэзідэнта. У Злучаных Штатах меркаванні палітыкаў падзяліліся. Рэспубліканскія сенатары, нават тыя, хто яшчэ нядаўна заклікаў да большай дапамогі ўкраіне, зараз хвалілі Трампа. Сенатары і кангрэсмены з дэмакратычнага лагеру крытыкавалі амерыканскага прэзідэнта за ганебны, на іх думку, прыём Уладзіміра Зеленскага ў Вашынгтоне. Але гэта меркаванні прадстаўнікоў палітычнай эліты. Мы ж прыгледзімся таму, наколькі амерыканцы ў цэлым задаволеныя першым месяцам прэзідэнцтва Дональда Трампа. І хоць большасць грамадзянаў ЗША пытанне вайны ва ўкраіне хвалюе не ў першую чаргу, давайце пачнем менавіта з яго. 18 лютага прэзідэнт ЗША сказаў, што ў краіне не варта было пачынаць вайну. Гэтая заява, як вядома, пярэчыць фактам. Дзейная расійска-украінская вайна пачалася з уварвання расійскіх войскаў на тэрыторыю Украіны раніцай 24 лютага 2022 года, а не наадварот. Але ці ведае пра гэта звычайны амерыканец? Апытанне грамадскай думкі, праведзенае сумесна агенцыяй Reuters і даследчай кампаніяй Ipsos у першыя дні сакавіка, паказвае, што толькі 7% амерыканцаў падзяляюць погляды Трампа па тым, хто адказны за пачатак вайны. 70% апытаных лічаць, што не Украіна, а Расія вінаватая ў развязанні канфлікту. Калі паглядзець на гэтае ж апытанне, але з улікам партыйных сімпатый удзельнікаў даследавання, то стане ясна, што нават сярод рэспубліканцаў, то бок выбарцаў Трампа, толькі 11% пагаджаюцца з тым, што віна за вайну ляжыць на Украіне. 62% рэспубліканцаў складаюць адказнасць на Расею. Сярод дэмакратаў вінаватай Маскву бачыць пераважная большасць – 81%. Пры гэтым усё болей амерыканцаў лічаць, што вайну трэба хутка скончыць. Калі ў сакавіку 24 года прыхільнікаў такога сцэнару было 43%, то ўжо ў снежні роўна палова, паказвалі дадзеныя інстытуту даследавання грамадскай думкі Гэлапа. Апошняе апытанне Гарвардскага універсітэту, праведзенае напрыканцы лютага, сведчыць, што сітуацыя змянілася яшчэ болей, і ўжо 72% амерыканцаў выступаюць за ўгоду з Расеяй. У гэтым жа даследаванні 60% вітаюць перамовы, распачатыя Дональдам Трампам паміж ЗША і Расеяй. Але шэраг момантаў у гэтых перамовах амерыканскіх выбарцаў бянтэжыць. Тое, што на перамовах няма Украіны і еўрапейскіх лідараў, не падтрымлівае адпаведна 59 і 55% рэспандэнтаў. Болей як палове амерыканцаў не падабаецца, што новая адміністрацыя прымушае Украіну да тэрытарыяльных саступак. 2/3 перакананыя, што ЗША павінныя даць Кіеву гарантыі бяспекі ў выпадку, калі Украіна пойдзе на саступкі, каб скончыць вайну. 63% вераць, што калі Расія атрымае украінскія тэрыторыі, то яна нападзе і на іншыя краіны. Прычым нават сярод рэспубліканцаў больш за палова перакананая ў такім сцэнары. Пазіцыя, па якой амерыканцы наймацней аб'яднаныя адносна расійска-украінскага канфлікту, гэта давер да Владзіміра Пуціна. Ажно 81% апытаных у даследаванні універсітэту Куінніпіяк лічаць, што ЗША не павінныя давяраць расійскаму прэзідэнту. І толькі 9, што ён варты даверу. Як бачна з апытанняў, амерыканцы збольшага падтрымліваюць Дональда Трампа ў тым, што ён фарсіруе перамовы, але з тым, як ён гэта робіць, па многіх пунктах пагаджаецца наадварот, меншасць апытаных. Але як мы ўзгадывалі раней, украінскае пытанне не з'яўляецца прыярытэтным для грамадзянаў ЗША. На пытанне пра галоўныя выклікі, якія стаяць перад краінай, першыя месцы займаюць інфляцыя і кошты, міграцыйныя пытанні, эканоміка і беспрацоўе, ахова здароўя і карупцыя. Пераважная большасць амерыканцаў лічаць, што канфлікт пачаўся па віне Расіі, а не Украіны. Большасць амерыканцаў упэўненая, што мы не павінныя пакідаць Украіну сам-насам, мы павінныя працягваць яе падтрымліваць. Аднак я думаю, што амерыканцы таксама адчуваюць, што ўзамен мы таксама павінны нешта атрымаць. Таму ідэя аб правах на здабычу карысных выкапняў ва ўкраіне інстынктыўна здаецца многім прывабнай, хаця дэталі таго, як гэта было б працаваць, не зусім зразумелыя. Па
Паводле гарвардскага апытання, сярод самых гучных палітычных новаўвядзенняў Трампа усе, акрамя аднаго, маюць падтрымку большасці грамадства. Дэпартацыя нелегальных мігрантаў, якія здзейснілі злачынства, пошук, ліквідацыя махлярстваў і марнатраўства ва ўрадавых выдатках, узмацненне кантролю за межамі, забарона трансгендерным жанчынам на ўдзел у спартовых спаборніцтвах, замарозка і перагляд замежнай дапамогі і ўвядзенне гандлёвых тарыфаў. Адзінае пытанне, па якім амерыканцы не падтрымалі Трампа, перайменаванне мексіканскага заліву ў амерыканскі. 39 за і 61 супраць. Але гэта дадзеныя аднаго пытання. Больш свежае даследаванне Reuters Ipsos ставіць рэспандэнтам пытанне па-іншаму. Ці падтрымліваюць яны тое, як Трамп вырашае ключовыя справы: міжнародны гандаль, кошты жыцця ў ЗША і вонкавую палітыку. Дадзеныя паказваюць, што больш за палове апытаных не падабаюцца дзеянні амерыканскага прэзідэнта. Рост коштаў на жыццё, інфляцыя і ўсё, што звязана з тым, наколькі складана зарабляць на пражыванне, традыцыйна негатыўна ўплываюць на рэйтынг ухвалення прэзідэнта. Думаю, Трамп пакуль што атрымлівае пэўную паблажку, бо ён усё яшчэ толькі на 5-м ці 6-м тыдні свайго тэрміну. Гэта даволі рана. Але гэта менавіта той фактар, які можа сур'ёзна нашкодзіць ягонаму рэйтынгу, калі сітуацыя працягнецца. Ёсць у гарвардскім даследаванні і дадзеныя адносна новапаўсталага дэпартаменту ўрадавай эфектыўнасці DOGE, на чале якой стаіць Ілон Маск. У апошнія 1,5 месяцы гэты орган быў у цэнтры некалькіх скандалаў. 72% амерыканцаў лічаць, што ў краіне павінен быць орган, які займаецца пытаннямі эфектыўнасці. 77% лічаць, што перагляд усіх дзяржаўных выдаткаў патрэбны. 60% пагаджаюцца з тым, што DOGE Ілона Маска дапамагае скарачаць дзяржаўныя выдаткі, але пры гэтым 58% выступаюць супраць таго, каб ведомства мела доступ до ўразлівых персанальных дадзеных амерыканцаў. Гэта, у прынцыпе, тэндэнцыя, якую мы назіралі за першыя 5 тыдняў прэзідэнцтва Трампа. Агульныя ідэі, якія ён агучвае, падабаюцца людзям, але спосабы іх рэалізацыі не абавязкова папулярныя. І пытанне ў тым, што ў выніку пераважыць у грамадскай свядомасці. Самыя ідэі ці канкрэтныя метады іх рэалізацыі. Зараз яшчэ занадта рана казаць. Марыя Науфал, блогер, які нядаўна ўзяў інтэрв'ю Александра Лукашэнкі, паспяшаўся запісаць высокую грамадскую падтрымку праверцы бюджэтных выдаткаў з гарвардскага даследавання у капілку поспехаў дэпартаменту DOGE. Але гэта памылковая выснова. Лічба ў 77% падтрымкі не датычыць працы ведомства Маска, а паказвае адсотак амерыканцаў, якія лічаць патрэбным праверку і перагляд бюджэтных выдаткаў. Дык ці змяніўся рэйтынг Дональда Трампа на фоне скандалаў на вонкавым і ўнутраным палітычных франтах? Калі глядзець на лічбы адразу пасля абрання, то можна заўважыць цікавы парадокс. У 2016 за Трампа прагаласавалі няпоўныя 63 мільёны амерыканцаў. У 2024 77 мільёнаў, на 14 мільёнаў болей. Нягледзячы на гэта, у 2017 і 2025 Трамп пачынае сваю кадэнцыю з аднолькавым рэйтынгам адабрэння, каля 46%. Джо Байден на пачатку сваёй прэзідэнтуры ў 2021 меў падтрымкі на 10% болей, але цягам 4 гадоў яна ўпала да 36%. Гэта прыблізна столькі ж, колькі Трамп меў у свае апошнія дні ў Белым доме, калі на гэтай пасадзе яго замяніў дэмакрат Байден.